Ён жыве, наш пан, паверце, хоць прайшоў праз браму смерці, збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллилуйя. Збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллилуйя. Откупіў Христос Адама і ўвесь род людскі таксама, адчыніў нам брамы неба, збаўца свету, аллилуйя. Адчыніў нам брамы неба, збаўца свету, аллилуйя. Праз тваё з мёртвых паўстанне, дай грахоў нам дараванне, каб з табой жыць вечна, пане, аллилуйя, аллилуйя. Каб з табой жыць вечна, пане, аллилуйя, аллилуйя. Абудзіўся збаўца Божа, хто за нас жыццё аддаў. Ён пакінуў смерці ложа, уваскрос, як абяцаў. Заспяваем песню хвалы, Пане наш з мёртвых паўсталы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Ласкою Пана наповнена земля, словом Пана мацаваны небесы. Аллилуйя. Гэтымі словамі антыфоннага ход распачынаем нашу супольную молитву у нядзелю добрага пастыра. Літургія гэтай нядзелі паказвае нам, якім павінен быць сапраўдны пастыр, які клапоціцца пра даручаны яму статак авечак. Іншымі словамі, як святар, наследуючы прыклад Ісуса Христа, павінен рэалізоўваць сваё пакліканне, адказна ставіцца да вернікаў, каб мець моцнае духоўнае адзінства ў Хрысце. Таму сёння, яднаючыся з Ісусам Христом, у святой камуніі узнесём свае малітвы да ўсямагутнага Бога, просячы аб патрэбных дарах Святога Духа для душпастыраў, якіх Христус збаўца паклікаў да служэння на хвалу Божую і на карысць свяму касцёлу. Гэта найсвяцейшую ахвяру я спрабую інтэнцыі памерлых за Галіну Зенько, 17-ту гадавіну пасля смерці, і ўсіх памерлых сям'і Зенько і сям'і Захарэўскіх, выпрашаючы для них авладарства нябеснае. А на пачатку падзякуем Пану Богу за ўсе дары і ласкі атрымалі ў гэтым тыдні, а таксама перапросім за нашы грахі, каб годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемагутнаму, браты і сёстры, що я вельмі думкаю, Словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святых, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змілується над нами Бог усемогутний, відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин. Пані, змілуйся над нами. Пані,
Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворучай Царя, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, как мы, як покорная паства, дошли до Твоего владарства, куды ранее пришел наш переможный пастырь, який с Тобой же ударить у едности Духа Святого, Бог празу все веки вечные. Амен. Читание книги Дзеяў апостолаў. У дзень Пятидесятницы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Няхай кожны дом Ізраэля цвёрда ведае, што гэтага Езуса, якога вы укрыжавалі, Бог зрабіў і панам, і месіяй». Калі ж пачулі гэта, змягчэла сэрца іхняе, і яны сказалі Пятру і астатнім апосталам: «Што нам рабіць, браты?» Сказаў ім Пётр: «Пакайцеся, і няхай кожны з вас ахрысціцца у імя Езуса Хрыста дзеля адпушчэння грахоў вашых, і атрымаеце дар Духа Святога, бо вам належыць абяцання і дзецям вашым, і ўсім тым, хто далёка, каго толькі пакліча Пан Бог наш». І многімі іншымі словамі ён сведчыў і навучаў, кажучы: «Ратуйцеся ад гэтага падступнага пакалення. Тыя ж, хто прыняў слова ягонае, ахрысціліся. І далучылася ў гэты дзень да іх каля 3000 душ». Гэта Слова Божае. Пан пастырь мой, ні в чим не буду міць нястачы. Пан пастырь мой, ні в чим не буду міць нястачы. Пан мой пастырь, ні в чим не буду міць нястачы.
И Он дозволяет спочивать мне на зеленых пашах, до водах спокойных веди меня, и Он душу мою поживляет. Пан пастырь мой, ни в чем не буду мить нестачи, накировая меня на стежки справедливости, деля имя своего. Калиноват пойду долиной смертного тенью, не буду бояться злоботы со мною. Твой жезл, твой посох меня утешают. Пан пастырь мой, ни в чем не буду мить нестачи. Ты стол для меня накрываешь на очах моих ворогов, намащиваешь голову мою аллеем, келих мой переполненный. Пан пастырь мой, ни в чем не буду мить нестачи. За правды добрыня и милосердность Твоя будут со мною во все дни життя моего, и поселюся я у доме Пана на долгие дни. Пан пастырь мой, ни в чем не буду мить нестачи. Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованные, коли чините добро и терпите, то маете ласку у Бога, бо ви для того покликані. Бо і Христос терпел за вас, покидаючи вам приклад, каб ви ішли следом за Им. И Он не учинил ніякого граху, и не было подману у вуснах ягоных. И Он, коли Ему злословили, не злословил у отказ. Коли терпел, не погрожал, али доверал себе тому, кто судить справедливо. И Он Сам у Своем теле узнес грахи наши на древо, каб мы, позбавившися граху, жили для справедливости. Ранами Его вы оздоровленные, бо вы были, як овечки, что заблукали, але теперь вы вернулись до пастора и охотника душ ваших. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Я добрый пастырь,
з вами. и с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. Єзус сказав: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто выходзіць не праз браму на авечы двор, але залазіць інакш, той злодзей і злачынец. А хто выходзіць праз браму, той пастыр авечак. Брамнікі яе адчыняе, авечкі слухаюцца голасу ягонага. Калі кліча сваіх авечак па імені і выводзіць іх, а калі ўсіх выведзе, ідзе перад імі, і авечкі ідуць за ім, бо ведаюць ягоны голас. За чужым не ідуць, але ўцякаюць ад яго, бо не ведаюць голасу чужога». Такую прыпавесць сказаў ім Езус, але яны не зразумелі, што ён казаў ім. Езус зноў сказаў: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, я брама для авечак. Усе, колькі іх праходзіла перада мною, гэта злодзеі і злачынцы, і авечкі не паслухалі іх. Я брама. Калі хто увойдзе праз мяне, будзе збаўлены, і увойдзе і выйдзе, і знойдзе пашу. Злодзей прыходзіць для таго, каб красці, забіваць і нішчыць. Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Мілаваныя ў Хрысце, дарагія браты і сёстры, сёння мы пачулі на пачатку нашай супольнай малітвы, нашай Еўхарыстыі, што сёння ёсць нядзеля добрага пастыра. І ўжо больш за 60 гадоў азначаецца як сусветны дзень малітвы. Малітвы ад пакліканнях да святарства і кансакраванага жыцця. І ў сённяшнім Евангеліі мы сустракаем вобраз добрага пастыра, які хоча весці сваіх авечак дастатку, каб яны не заблудзіліся, каб яны знайшлі правільны шлях. І гэты шлях вядзе праз браму, якой ёсць Езус. І ён сам прадстаўляе сябе нам такім чынам, кажучы: «Я брама для авечак». Ён хоча, каб мы выбралі правільны шлях у нашым жыцці, каб мы не збіліся з шляху, але, увайшоўшы праз гэтую браму, знайшлі яго як нашага пастыра, добрага пастыра. Натхнёнымі гэтымі словамі Езуса мы жадам далучыцца да малітвы за мужнасць тых, каго ён набраў да асаблівага служэння ў касцёле, каб яны пачулі голас і прынялі гэты заклік. Магчыма, мы ўжо прызвычаіліся маліцца о пакліканні да святарства, да кансакраванага жыцця, але больш-менш свядома мы ўключаем гэты намер у сваёй малітвы падчас святой імшы і успамінаем яго падчас адарацыі на свяцейшага сакраменту, калі молімся на ружанцы ці альбо іншымі малітвамі. Але аднак толькі малітвы адной недастаткова. Нам трэба стварыць такую культуру паклікання ў сям'і, у нашых парафіях. Калі мы з заклапочанасцю думаем пра будучыню касцёла, у якім мы знаходзімся, мы разумеем. Мы разумеем, наколькі важна імкнуцца да добрай адукацыі нашых дзяцей, нашай моладзі і дапамагчы ім выбраць правільны жыццёвы шлях. Таму павінны памятаць, што не трэба дапускаць, каб нашыя думкі пра пакліканне сталі настолькі абагульненнымі, што мы страцім з поля зроку глыбокі сэнс і таямніцу паклікання. У мінулагоднім пасланні на нядзелю малітва паклікання папа Францішак напісаў такія словы: «Пакліканне – гэта каштоўны дар, які Бог сее ў сэрцы, заклік выйсці за межы сябе, каб стаць на шлях любові і служэння. І кожнае пакліканне ў касцёле, няхай гэта будзе свецкае жыццё ці пасведчанне у святарстве, кансакраванае жыццё, гэта знак надзеі. Знак надзеі, якую Бог мае для света і для кожнага са сваіх дзяцей. Касцёл мае патрэбу ў пастырах, законніках, місіянерах, а таксама і жанатых парах, якія могуць сказаць так Богу з даверам і надзеяй. Пакліканне ніколі не з'яўляецца скарбам, які застаецца зачыненым у сэрцы, але расце і ўзмацоўваецца ў супольнасці, якая верыць, любіць і спадзяецца. Дарагія браты і сёстры, касцёл – гэта жывы і плённы, калі нараджае новыя пакліканні. І будзем памятаць, што здольнасць выхоўваць пакліканне да святарства, а таксама і да рэлігійнага жыцця на светскіх людзей – гэта верны знак у парафіяльнай супольнасці,
бо Бог са свайго боку працягвае клікаць моладзь, але чакае ад нас дапамогі і падтрымкі, каб шчыра і свабодна адказаць на гэты заклік. Адзін святар распавёў размову з маладым выпускніком сярэдняй школы, які адчуваў пакліканне Бога да святарства, але вельмі баяўся прыняць гэтае рашэнне, паступіць у семінарыю, пайсці гэтай дарогай. І гэты малады чалавек сказаў гэта яму так: калі я чую, як мае сябры у сярэдняй школе часам смяюцца са святароў і кажуць пра іх толькі негатыўныя рэчы, я баюся стаць такім святаром. Калі нават мая сям'я не вельмі спачувае святарам, я пачынаю сумнявацца, ці магу я ісці супраць гэтых меркаванняў. Мілаваныя ў Хрысце, давайце памятаць пра такіх маладых людзей, як гэты выпускнік сярэдняй школы, і давайце падумаем, наколькі ім патрэбна наша малітва, але асабліва наша добрая падтрымка. Бо пакліканне да святарства і кансакраванае жыцця не падаюць з неба, яны жывуць сярод нас, яны жывуць у нашых сем'ях, у парафіях, школах, у нашых супольнасцях. І важна стварыць магчымасць для размовы з моладдзю пра іх жыццёвы выбар. Вельмі важна слухаць іх у сям'і, парафіі, старацца зразумець, які шлях выбіраюць, ці шлях сужанства, а можа часам гэты голас о пакліканні таксама ёсць у іх сэрцы. Яны хочуць пайсці другой дарогай. За паклікамі стаяць канкрэтныя людзі, якіх Бог ставіць на шлях нашага жыцця. Таму мы разам з вамі, аб'ядноўваючыся у малітве і клопаце пра пакліканне, давайце спачатку бачым канкрэтныя твары тых, хто пакліканы і жыве, і служыць вакол нас. Мы ведаем з уласнага досведу, як людзі радуюцца, калі бачаць і святара, і кансакраваных асоб. Таксама вельмі радуюцца, калі бачаць шчаслівыя пары, сямейныя пары, якія ідуць са сваёй веры з адкрытым сэрцам, каб служыць для другіх людзей. І таксама пакліканне, каб несці гэта слова Евангелія сярод людзей ва ўсім свеце. Напрыканцы нашага разважання паслухаем урывак сёлетняга паслання папы Льва XIV, які напісаў клопат пра ўнутраны свет. З гэтага нам тэрмінова трэба пачаць нанова душпастарскую апеку, пакліканняў і пастаянна аднаўляльныя намаганні евангелізацыі. У гэтым духу я заклікаю ўсіх сем'і, парафіі, манаскія супольнасці, біскупаў, святароў, дыяканаў, катэхетаў, выхавальнікаў і свецкіх вернікаў усё больш актыўна ўдзельнічаць у стварэнні спрыяльных умоў для таго, каб гэты дар мог быць прыняты, умацаваны, абаронены, суправаджаны, каб ён мог прынесці багатыя плады. Толькі калі наша асяроддзе будзе праменяць жывой верай і пастаяннай малітвай і братэрскай супольнасцю, Божае пакліканне зможа квітнець і развівацца, становячыся шляхам шчасця і збаўлення для ўсіх і для ўсяго свету. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру ў адзінага Бога. Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і на неба сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і владарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала. І прамаўляў праз прарокаў:
веру у адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Збіраючыся вакол алтара на нядзельнай святой літургіі з даверам да Бога Айца Всемагутнага, скіруем нашыя просьбы. Ойче спрадвечны, які ўстанавіў сакрамент святарства і паклікаў да служэння сваіх апостолаў, учыні Айца святога і ўсіх біскупаў святароў сапраўднымі добрымі пастырамі на ўзор Езуса Хрыста. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Ойче міласэрны, дапамажы, каб у кожнай парафіі развіваўся і пашыраўся апастольскі рух Маргарытка, а вернікі адказны добраахвотна адкрывалі сваё сэрца на малітоўную духоўную падтрымку святароў і кансакраваных асоб. Цябе просім. Нас, Пане. Ойче Всемагутны, абудзі ў сэрцах тых, хто ўжо шмат гадоў не прыступае да сакраменту споведзі, прагнення шчырага пакаяння і перамены свайго жыцця праз навяртанне сэрца. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойче верны, сваім абяцанні дапамажы не страціць веру, надзею і любоў тым, хто шукаюць яе падтрымкі ў цяжкія хвіліны жыццёвых выпрабаванняў. Аб'явім сваю любоў у Езусе Хрысце у воскрослым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойче наш, просім Цябе, навучы нас, сваіх дзяцей, адказна ставіцца да сваіх абавязкаў і годна рэалізоўваць сваё хрысціянскае пакліканне, каб мы сваім жыццём, думкамі, словамі і ўчынкамі заўсёды стараліся наследаваць прыклад Хрыста, добрага пастыра. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся о владарство небеснае для памерлых, для Галіны Зенько, 17-ту гадавіну пасля смерці, а таксама для ўсіх памерлых сем'яў Зенько, Захарэўскіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Прымі, Божа, Ойче наш, прастаўленыя малітвы і тыя, што маем у сваіх сэрцах, каб настала адна ўчарня, адзін пастыр, праз Хрыста, Пана нашага. Ты, Езу Христе, адзіны наш Збавитель, святло для тых, хто ужо не бачыць шляху. Ты добры пастыр і чулы Айцец для убогіх, надзея ў розпачыначы. Христу уваход адчыніце, Ён блізка чыхае на нас, Пан. Увайдзі хвалы валадару, прыйдзі валадарства Тваё. Увайдзі хвалы валадару, прыйдзі валадарства Тваё. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Пане наш Боже, учыні, каб мы заўсёды дзякувалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай неспыннае дзеянне ласкі адкуплення стане для нас крыніцай вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами, І з духом Тваїм угору сэрцы. узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста вяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстос быў ахвяраваны, як наша Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне і нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ў ўсім свеце радуецца воскресенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля
хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Боже, Ты святы, крыніца всялякай святости. Таму ў єднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостала Духа Святого, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі дабравольня выдаў сябе на мукі, узяў хлеб, і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успоминаючи смерти з мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім світі. Удосконали його у любові разом з папом нашим Львом XIV, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоей ласці дійшов з гэтага свету. І дозволим бачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел у житті вечным. Уєднайся на Святейшей Богородицей Панной Марією, со святыми апостолами всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними ми хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими и ими з'являемся, тому осмелюємся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного нам сегодня, и отпусти нам провины наши, и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебя, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкав супокой дні наші, допоможи нам в милосердності Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Езуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить Его супокоем и едность, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою.
Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, Это поездание целой змилуйся крови над Пана нашего Иисуса Христа не нами. можно. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось бараник Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру ягоною. Пані, я не вартий, ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Аллилуйя, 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 аллилуйя. День полный радости настал, Христос живый з гробницы устал, з мертвых повстання прикладав. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Радуємся, живе наш Пан, за наші вини викуп дан, скончився уже неволі стан. Аллилуйя, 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 аллилуйя. В гэтый святы прославный день, хай же пливе узнёслый спев, і серце убачать хвали тень. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Иисус болца воскрес, аллилуйя, мир и радость нам принес, аллилуйя, Йону славе и красе, аллилуйя, на земле спят
Молимся. Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил коштовной кровью Твоего Сына, який живе одарить на веки вечные. Amen. Парафіяльныя аб'явы. Сёння нядзеля добрага пастыра, пачатак тыдня малітву аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем у сераду 29 красавіка свята святой Кацярыны Сіенскай, панны і доктара касцёла, апякункі Еўропы. У пятніцу 1 мая, першая пятніца месяца, раніцай набажэнства да сэрца Езуса спавядаем за паўгадзіны да святой імшы. У суботу 2 мая ўспамін святога Атаназія, біскупа і доктара касцёла, першая субота месяца, раніцай набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі. Наступная нядзеля, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля святой імшы а гадзіне 8, магчымасць адарацый на свяцейшага сакрамента да святой імшы а гадзіне 10. А пасля сумы эўхарыстычная працэсія. У наступную нядзелю а гадзіне 12 святой імшу узначаліць ксёндз-біскуп Уладзімір, які удзеліць падчас святой імшы сакрамент канфірмацыі групе нашых парафіянаў. У сераду а гадзіне 19 адбудзецца другая рэпетыцыя перад прыняццем сакрамента бежмавання. Удзел у рэпетыцыі для ўсіх кандыдатаў абавязковы. У чацвер святая гадзіна 23 гадзіны да поўначы. У чацвер пасля святой імшы таксама вечарам адбудзецца спатканне для бацькоў першакамунійных дзяцей. У пятніцу распачынаем месяц май, захвочваем да ўдзелу ў маёвых набажэнствах у касцёле, таксама адпраўляць гэтыя набажэнствы ў капліцах, каля прыдарожных крыжоў. У касцёле набажэнства маёвае ў нядзелю і святы пасля святой імшы а гадзіне 10, у буднія дні пасля святой імшы раніцай і вечарам. Просім таксама зрабіць парадак каля прыдарожных крыжоў. У наступную нядзелю у нашай дыяцэзіі адзначаецца Дзень маці. Молімся за нашых матуляў, запрашаем усіх маці, жанчын, дзяўчат у пешую пілігрымку да Маці Божай суцяшальніцы засмучаных у бароны. Пешая пілігрымка вырушыць у 7:30 з-пад нашага касцёла, а ў барунах адмысловая святая імша за нашых матуль а гадзіне 15. Таксама ў наступную нядзелю дзень сваіх імянінаў адзначае біскуп на пенсіі Александр Кашкевіч. Памятаем у малітвах пра дастойнага імянінніка. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Трацяк Дмітрый і Азерская Дар'я, Ашмяны, вуліца Гальшанская, Ждановіч Караліна, Ашмяны, вуліца Чырвонаармейская і Чумаченка Вадзім з Астраўца, аб'ява 2. Гардзевіч Вадзім і Лыскоць Наталля, Ашмяны, вуліца Захадная, аб'ява 2. Лукашевич Александра і Лукашевич Антон, Ашмяны, вуліца Школьная, аб'явы 2. Казакевич Максім з Астраўца і Місель Віолета, Навашышкі, аб'ява 2. Ехімович Вераніка і Ягела Андрэй, Ашмяны, вуліца Часлава Янкоўскага, аб'ява 2. Дашчынскі Юрый і Войшніц Вікторыя, Ашмяны, вуліца Савецкая, аб'ява 2. Шаблавінскі Яўгеній і Пяцькоўская Ганна, Ашмяны, вуліца Крынічная, аб'ява 2. Той, хто ведае пра якія-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастырам. Дзякуем вам за ахвяраванні на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне. Рэгіна Мусніцкая, 55 гадоў, Крысціна Баркоўская, 88 гадоў, Марыя Рашчэўская, 86 гадоў. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Святло вечное, Нехай ім свеціць, Нехай адпачываюць у супакоі вечным. Амин. Даверым новы распачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай, Тваёй абароне аддаемся. Святая Богородица, У в наших потребах не погарджай моленнем нашим, але от всякой злой пригоди выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, Пани наша, опекунка наша,
Сутяшальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поєднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амин. Ідіть у покої Христа. Дякуємо Пану Богу. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодна словом, а ти